Про месенджеры. Вот это слайд про месенджеры. Сапраўды ёсць такі прагноз, і Дураў, напрыклад, закрыў свой аккаунт у ВКонтакте, вы ведаеце, так? Каб ісці на месенджеры, што я ведаю, што месенджеры, ну, прынамсі, я ведаю толькі пра Facebook і пра Telegram. З Вайберам ёсць праблема. Так, з Вайберам. Вайбер напалову беларускі стартап, які баіцца палітыкі, і ён забаніў усіх, хто там беларускамоўных, палітычна ненадзейных і нікому не дае стварыць суполкі. Радыё Свабода так і не атрымала. У той час, як Тутбай там мае ўжо колькі? З Тутбая ёсць людзі? Не ведаеце? Колькі? 260 тысячаў. І бачыце, наколькі нас Тутбай абагнаў? Стикеры дапамаглі? Але стикеры — это вельмі разумны, дарэчы, шлях прыцягваць людзей. Ён працуе не толькі для Тэлеграма, для ўсіх, толькі для Вайбера, але для ўсіх месенджераў. Дык вось пра месенджеры. Значыць, мы выкарыстоўваем... Тут памылка напісана. Не глядзіце на яе. Да. Breaking news. Значыць, Telegram вельмі добра, калі аператыўныя навіны. Я вам пакажу, якія папулярныя месенджеры ў Телеграме, каб вы з іх узялі прыклад. Але Facebook месенджер, ён будзе перамагаць. Чаму? Yes, менавіта так. Правільны адказ. Facebook будзе месенджер перамагаць, таму што там ёсць аўдыторыя. Перамагаць будуць тыя фірмы, дзе ёсць аўдыторыя. І ўвогуле ёсць прагноз футурыстаў, што до 2020 года будзе так званы фанг. У свеце это 5 буйных кампаніяў кіраваць як бы светам, якія будуць і нафтавымі кампаніямі валодаць. Это Facebook, Amazon, Alphabet, Google і Netflix. Вось 5 кампаній, у якіх найбольшая аўдыторыя. Яны валодаюць аўдыторыяй, значыць, яны валодаюць людзьмі, а значыць, любы іхні прадукт, ён будзе прадавацца, разыходзіцца эфектыўным. У каго вучыцца? Вось адказ таму, хто задаў пытанне пра месенджеры. Можете сфоткаць. Узяць, гэта папулярныя каналы, можа быць, гэта каналы палітычных навінаў. Тут няма айцішнікаў, тут няма іншых тэмаў. Тут збольшая палітыка, культура, грамадства. Таму, калі вы хочаце падпісацца, паглядзіце, як там вядуцца. Першае — гэта чаты, другое — гэта каналы, на кого падпісацца. У Свабоды каля 1000 чалавек, але эфектыўнасць не такая вялікая. Але калі заблакавалі інтэрнэт на праспекце Незалежнасці падчас 25 сакавіка, то адзінае, што працавала, і дзе людзі абменьваліся інфармацыяй, скідвалі фотачкі, гэта быў чат дармаедаў, дзе цяпер 2500, нешта такое, падпісантаў. Таму, бачыце, ён у крытычныя моманты Telegram можа сыграць вырашальную ролю. Да, і падпісвайцеся на Свабоду, конечно ж, там мы таксама яго вядзем, посцім цікавыя пасты і відэа.